смиває усе, Його ласка й милость, хай в радості дух п'яє. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Кожний, хто прагне, кожний славий, іди до криниці, випий серцем живой води, хай болі тривоги смиває усе, Його ласка й милость, хай в радості дух п'яє. Пане, прийди, Пане, прийди, Пане, прийди. Кожний, хто прагне, кожний славий, іди до криниці, випий серцем живой води, хай болі тривоги смиває усе, Його ласка й милость, хай в радості дух п'яє. Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди, Дух Святий прийди. Пане, прийди, У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашого Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом
Дарагія браты і сёстры, шчыра вітаю вас гэтым прыгожым сонечным днём у нашай святыні. Сёння адзначаем вялікую урачыстасць унебаўшэсця Пана нашага Езуса Хрыста. Вось ужо 40 дзён мінула з той таямнічай ночы, калі Хрыстос уваскрос, калі аб'явіўся сваім вучням у целе, тым вучням, якія бачылі яго пакладзеным у гробе, страшэнна замучаным, забітым, ён аб'явіўся у сваёй паўнаце, у прыгажосці і з'яўляўся ім на працягу 40 дзён, аж да гэтага дня, калі узышоў да Айца. Што гэта ўрачыстасць азначае для нас сёння, на што мы маем звярнуць увагу, пра гэта будзем разважаць, слухаючы Божае Слова, якое Бог кіруе да нас сёння. Гэтую святую імшу цэлебруем у наступных інтэнцыях. Брат Андрэй моліцца за памерлую Тэрэсу і за ўсіх памерлых з яе сям'і, просячы для іх Божай міласэрнасці, ласкі і збаўлення вечнага. Я малюся за нашу парафію, за ўсіх парафіянаў, за ўсіх тут прысутных. Асаблівым чынам, памятаючы ў малітве за нашых першакамунійных дзяцей, моладзь, а таксама за тых дзвюх жанчын, якія сёння першы раз у жыцці таксама прымуць святую камунію. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які сядеш хвала ружайця, змілуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся.
Усемагутны Божа, у небаўшэсце Твайго Сына гэта ўзвышэнне чалавечай натуры. Прымі ад нас падзяку, якую мы поўныя святой радасці Табе ўзносім, з надзеяй, што як члены містычнага цела Хрыста злучымся з ім нашым галавою у вечнай славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание з книги «Дзеяў апостолаў». Першую книгу я написал Теофіле про ўсё, што рабіў Езус і чаму вучыў ад пачатку аж да дня, ў які узнёсся, даўшы праз Духа Святога загады апостолам, якіх выбраў, ды перад якімі з'явіўся жывым пасля сваёй мукі ў шматлікіх доказах. На працягу 40 дзён аб'яўляўся ім і казаў пра Божае валадарства. І калі разам елі, наказаў ім не адыходзіць з Єрусалема, але чакаць абяцанага Айцом, пра што вы чулі ад мяне. Ян хрысціў вадою, а вы будзеце ахрышчаныя праз некалькі дзён Духам Святым. А сабраныя пыталіся ў яго: «Пане, ці не ў гэтым часе ты адбудуеш каралеўства Ізраіля?» Ён жа адказаў ім: «Не вам ведаць часы ці поры, якія Айцец прызначыў сваёй уладай. Але прыміце моц Святога Духа, які на вас сыдзе, і будзеце маімі сведкамі ў Єрусаліме і ва ўсёй Юдэі, і ў Самарыі, і ажна да краю зямлі». І сказаўшы гэта, ён узнёсся на вачах іхніх, і воблака забрала яго з іхніх вачэй. І калі яны пільна узіраліся ў неба, як ён узыходзіў, вось два мужы сталі перад ім у белым адзенні і сказалі: «Мужы галілейскія, чаго стаіце і ўглядаецеся ў неба? Гэты Езус, узяты ад вас на неба, прыйдзе таксама, як вы бачылі яго, калі ён узыходзіў на неба». Гэта Слова Божае. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи. Усе народы, пляскайте в давони, радостным голосом ускликайте Богу. Бог росный Пан Найвышейший, великий владар над усей землей. Узнесся Бог под радостные вокличи. Узнесся Бог под радостные вокличи. Пан прыгу, как трубы. Спявайте Богу, спявайте, спявайте нашему владару, спявайте. Узнесся Бог под радостные вокличи. Бо владар усей земли Бог, Йому гімн заспявайте. Бог владарить над народами,
Бог сядеть на своим троне святым. Уснесся Бог, от радостные вокничи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашого Єсуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і відкриття в познанні Його і просвітлив в очі серця вашого, каб ви ведали, у чим надія покликання Ягоного, і якое багаття славної спадщини Ягоної для святих, і якія нязмірная велич моцы Ягонай у нас, веруючых праз дзеянне магутнай сілы Ягонай, якую Ён выявіў у Христе, калі ўваскрасіў Яго з мёртвых і пасадзіў праваруч сябе на нябёсах, вышэй за ўсялякае княжанне, і ўладу, і сілу, і панаванне, і за ўсялякае імя, якое называюць не толькі ў гэтым веку, але і ў будучым. І ўсё пакарыў пад ногі Ягоныя і паставіў Яго панад усім галавою касцёла, які ёсць целам Ягоным, паўнатою таго, хто напаўняе ўсё ва ўсім. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Слово сталося тілом і поселилося між нами, і бачили ми славу Ягоную. Аллилуйя, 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 Пан з вами. І з духом Твоїм. Заканчэнне святого Евангелия паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне ўсялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дарагія браты і сёстры, можа першае, што скажу, то
запрашаю тых, хто пасярэдзіне стаіць, 2 крокі наперад зрабіць, бо ў нас бывае часамі эфект метро, да, то ўсе да дзвярэй прыжымаюцца, а раптам яны адкрыюцца. І... Вось. Дзякуй шчыранькі, больш паветра будзе. Вельмі радасна вас бачыць, дарагія браты і сёстры, гэтую урачыстасць. Радасна, калі касцёл наш запоўнены, ну яшчэ месца троху ёсць, але так агулам процентаў на 80 запоўнены, вельмі радасна. Але я так не знаю, як вы, я кожны год так пачынаю разважанне пра гэтую урачыстасць таго, што думаю, а што тут такога радаснага, што Езус узышоў на неба. Да? То, ведаеце, хтосьці кажа, ну, пераязджаю ў другую краіну, да? Хтосьці з родных, напрыклад. Не ведаеце, тут вельмі радасна. Ну да, можа, там чалавек нешта знайшоў, там, можа, там мае нейкія перспектывы, але агулам сумна, калі нехта выязджае. Сумна, калі нехта цялесна аддаляецца ад нас. А мы у касцёле, от уваход Езуса, вяртанне яго да Айца, так святкуем, кажам, абавязковая урачыстасць сёння. І цікава чаму? Няўжо нам так ужо не хацелася б бачыць гэтага Езуса цялесна, як чалавека? Но думаю, што не. Але касцёл жа ж не будзе нешта нерадаснае называць урачыстасцю. Значыць, ёсць тут нейкая радасць. Такі трэба яе адкрыць. Яе трэба зразумець, увайсці глыбей у тое, што Езус кажа, што нам хоча аб'явіць от гэтым сваім актам, які сёння ён учыніў, акту вяртання да Айца. Сёння атрымоўваецца так, што Христос ад гэтага моманту ўжо ў целе, чалавечым целе, вучням не аб'яўляецца. 40 дзён у розныя моманты, мог быць адначасова ў некалькіх месцах, еў з імі, паяўляўся, дакранаўся, размаўляў, ішоў дарогай. І тут кажа, що я вяртаюся да Айца. Вось. І чаму тут радасць вялікая? Мне, як адказ на гэтае пытанне, зачапілі словы з першага чытання, з канца, з канцовачкі. От, калі анёлы, пасля таго, як вучні так стаяць, там у неба ўглядаюцца, да? І гэтыя словы: мужы галілейскія, чаго вы стаіце і ўглядаеце ў неба? Да работы. Чаго вы стаіце? Што такое? І вот гэта, ну, да работы тут не напісана, ну, як бы оно само сабой подразумеваецца, мне здаецца, да? Як бы, чаго вы стаіце? Канкрэтна Езус дае нам заданне: ідзіце і абвяшчаеце Евангелие усялякаму стварэнню і хрысціце ўсе народы ў імя Айца і Сына і Духа Святога, а я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку. Як кажа святы Аўгустын, Езус, сышоўшы ад Айца на зямлю, стаўшы чалавекам, ён ніколі неба не пакідаў. І таксама вяртаючыся да Айца, гэта не значыць, што ён пакідае зямлю. Але гэты перыяд, калі ён нас, можна сказаць так, выхоўвае да нейкай зрэласці, што ён з намі, як чалавек, ходзіць, нам аб'яўляе Айца, аб'яўляе нам, што значыць быць чалавекам, як жыць, як любіць, як сябраваць, як перамагаць спакусы, як змагацца, як шукаць Айца. Гэта ўсё нам аб'яўляў. Больш за то, як чалавек, ён сваім целам, сваёй болью, сваім цярпеннем, сваёй смерцю заплаціў за ўсе нашы даўгі. Потым ён аб'явіў нам, як выглядае перамога, як выглядае жыццё пасля смерці, аб'явіў нам, паказаўся ў сваёй хвале і запрасіў нас да гэтай хвалы. І цяпер кажа, слухайце, як быццам кажа, і гэта можна паміж строку бачыць: дарагія мае, все вам паказаў, я вас ачысціў, я вас адкупіў, я вам паказаў жыццё. Калі ласка, цяпер вы дарослыя, можаце жыць. Ідзіце і рабіце тое, што я рабіў. Вы адкрылі праўду пра тое, кім вы ёсць. Ідзіце і жывіце згодна з гэтай праўдай. Сёння урачыстасць у тым, не ў тым, што Езус нас пакінуў, таму што ў Евангеліі мы чуем, што я з вамі ва ўсе дні, а ў тым, што ён назваў нас дарослымі. Ён сёння аб'яўляе нам, што маё цела, тваё, кожнага з нас – гэта ягонае цела. Што кожны з нас – гэта вочы Хрыста, усмешка Хрыста, позірк
Христа, да, уже сказаў пра вочы, дотык Христа, рукі, ногі, словы, вусны, кожны з нас ад гэтага моманту ёсць Христом. Для гэтага ён прыйшоў. Канешне, гэта не так атрымліваецца аўтаматычна. На гэта патрэбна мая згода і мая зрэласць. Я маю пазнаць тое, што ён зрабіў, маю пазнаць тое, што ён аб'явіў, і адкрыць сэнс у гэтым, і жыць. Мужы галілейскія, чаму стаіце і ўзіраецеся ў неба? Адносна гэтай фразы можам некалькі этапаў хрысціянскага жыцця вызначыць. Ёсць людзі, якія увогуле не ведаюць, куды ўзірацца, шукаюць Бога паўсюль, шукаюць апоры, шукаюць надзеі. Думаю, што і сярод нас яшчэ ёсць людзі, якія, напрыклад, на руках маюць чырвоную нітку, ці на всякі случай гадаюць, ці гараскопы чытаюць, да? Напэўна, ёсць, бо яшчэ не ведаюць, ці ў неба ўзірацца, ці можа яшчэ на всякі случай куды-небудзь. Ёсць ужо тыя, якія разумеюць, што трэба ў неба ўзірацца. Адтуль прыйдзе дапамога, як кажа псальм. Ёсць тыя, але яшчэ стаяць і глядзяць і чакаюць. Да? А ёсць ужо тыя, хто пачуў усё, то, што неба прынесла, пачуў праўду пра сябе. І тыя ўжо не стаяць, тыя ўжо ідуць і дзеляцца гэтай любоўю, якую атрымалі. Тыя абвяшчаюць Хрыста, расказваюць пра сваю надзею, пра сваё збаўленне, тлумачаць, дзеляцца сваім жыццём, дзеляцца сваім цярпеннем, шукаюць у ім сэнс, запрашаюць Бога ў сваё жыццё, вельмі свядома і актыўна перажываюць усё тое, што перажываюць, да? Што прыносіць жыццё, і ведаюць, дзеля чаго жывуць і куды ідуць. І от, дарагія браты і сёстры, вельмі сёння хочацца у сувязі з гэтай урачыстасцю, вельмі прыгожай, у якой мы можам убачыць давер Бога да нас. Бо ўся Біблія – гэта гісторыя таго, як чалавецтва у вобразе чалавека расце, як немаўлятка, як такі падлеткавы бунтар, да? Як той, хто шукае праўды, шукае сэнсу, аж урэшце да моманту, калі хтосьці становіцца апосталам Езуса Хрыста, дзіцём Божым. І з гэтага моманту пачынаецца новае жыццё. Біблія рыхтуе. І у сувязі з гэтым варта задаць пытанні сабе. Пытанне такое, можа быць, першае. Ці разумею я, адкуль я выходжу і куды я іду у сваім жыцці? Такія ўзрослыя пытанні, да? Куды я іду? Які сэнс майго жыцця? Калі я бачу сэнс, то ці тое, што я раблю на штодзень, яно згодна з тым, што з'яўляецца сэнсам майго жыцця? Ці я раблю зусім не тое, з чаго я насамрэч хачу і прагну і жадаю? Да? Можна задаць яшчэ глыбейшае пытанне. Калі я сапраўды бачу свой сэнс у небе, сваю надзею, у Езусе, у Айцу, то ці магу я пра сябе сказаць, што я прадаўжэнне Хрыста, працяг ягоны? Ці магу я сказаць пра сябе, што я гляджу вачамі Хрыста, што я паступаю як Христос, што я маю пачуцце як Христос? Кажу гэта не для таго, каб мы многія такую дэпрэсію ўпалі з таго, што бачым вялікую розніцу, а ё-маё, далёка, усё, да? Не. Гэтае пытанне, Бог ніколі, нават калі адказ шчыры не, ён ужо набліжае нас да Хрыста. Але важна стаць у шчырасці перад сабою, каб рэальна затрымацца і падумаць, рэальна, якое маё пакліканне як чалавека? Я маю, калі я слухаю Слова Божае, калі яму давяраю, я магу бачыць канкрэтнае заданне, якое ён мне пакінуў, якое мне даверыў. Яно вельмі канкрэтнае. Ісці і абвяшчаць Бога, жыць гэтай праўдай, служыць адзін аднаму, любіць і хрысціць. Я маю гэтае заданне. Ці сапраўды я ўвогуле, як часта да яго вяртаюся, як часта пра яго думаю, ці гэтае заданне нешта значыць для мяне. А калі не гэта, то якія заданні я выконваю? Чые заданні? Дзеля чаго? Сёння Бог запрашае нас да даросласці, да адкрыцця свайго паклікання. Браты і сёстры, кожны з нас мае пакліканне.
Кожны з нас створаны Богам, уфармаваны. Кожны з нас мае гэтае зярнятка, якое атрымаў падчас хросту, а падчас хросту мы атрымліваем жыццё Христовае, які казаў, што вы, якія паверылі ў мяне, справы, якія я рабіў, будзеце рабіць, і нават большыя учыніце. Гэта сказаў Христос сваім вучням. Ты, якія паверылі ў мяне, будзеце рабіць справы большыя нават, чым я рабіў. У нас гэта ёсць. Акрамя таго, у нас яшчэ ёсць харызмы, дары Святога Духа, якія многія з нас атрымалі падчас бежмавання, і многія яшчэ атрымаюць праз тыдзень падчас сакраменту канфірмацыі. Усё гэта ёсць. У нас унутры столькі ўсяго. Мы нават, можа, і не ведаем. Куды гэта? Ці гэта дзейнічае? Ці яно працуе? Ці яно дзесьці замарожанае ляжыць, схаванае? Што гэтыя хрысціяне яшчэ такі стаяць і ў неба глядзяць. Ой-ой-ой. А калі нічога не здараецца, то жывуць, як хочуць, не зусім думаючы, кім яны ёсць. Дарагія браты і сёстры, запрашаю сябе, запрашаю вас да такой прыгожай даросласці, не мінаючы таго, што мы дзеці Божыя, але каб мы задавалі сабе такія дарослыя пытанні, каб мы адкрылі прыгажосць быцця вучнямі Езуса, каб мы маглі сапраўды перажыць тут ужо на зямлі тое, да чаго Ён нас запрасіў, каб мы маглі ўжо тут на зямлі перажыць тое, што значыць быць Езусам Христом. А Ён з намі заўсёды, Ён заўсёды побач. Праз некалькі хвілін мы яго пабачым тут на алтары, некалькі хвілін таму мы чулі яго ў Слове Божым. Гэтае Слова Божае ёсць у многіх з нашых дамоў, якое можам адкрыць у любы момант і слухаць Езуса Христа, слухаць, што Ён гаворыць, пранікацца гэтым духам. Толькі трэба што зрабіць? Захацець, адкрыць у гэтым каштоўнасць, адкрыць, што гэта праўда цэнна, адкрыць, што гэта насамрэч сэнс майго жыцця. Амен. Цяпер паўстанем і вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога. Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага. Праз Езуса Христа, які ўзышоў на неба і сядзіць праваруч Айца, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён можна абвяшчаў Божую праўду
и указывал свету вечные каштовности. Тебе просим. Молимся за миссионеров, каб яны обвящали Христовое избавление усім народам. Тебя просим. Молимся за народы, якія переживаюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Тебя просим. Молимся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Тебе просим. Молимся за тых, хто прабывае здалёк ад сваей сям'і, каб яны лучыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Тебе просим. Молимся об жыцці вечным да памерлай Тэрэсы і за памерлых з яе сям'і. Тебе просим. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё захвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Тебе просим. Божа, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага шчасця з Христом, у небаўшэсце якога сёння святкуем, які з табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Тобі ахвярую, Пане мой, всё моё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў моя адзіная. Табе ахвярую, Пане мой, всё маё жыццё, і цяпер я твой назаўсёды. Гэта маё сэрца паглядзі, ты любоў моя адзіная. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны.
Час прадвечны, пакорна складаем Табе гэтую ахвяру ва ўрачыстасцю небаўшэсця Твайго Сына. Дазволь, просім, каб праз гэты святы абмен дароў мы ўзнеслі нашыя сэрцы да неба, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серці. Узносим їх на Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Это і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пасля свайго з мёртвых паўстання адкрыта з'явіўся перад усімі сваімі вучнямі і на іх вачах узышоў на неба, каб мы змаглі ўдзельнічаць у яго боскім жыцці. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Милостивый Ойча, покорно просим и молим Тебе праз Езуса Христа, Сына Твоего Пана нашага, каб прыняў і благословіў гэтыя дары, гэтыя прынашэнні, гэтую святую беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы каталіцкі касцёл. Будь ласкавы адорваць супакоем, ахоўваць, яднаць і кіраваць ім ва ўсім свеце. Разам са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсімі, хто верна захоўвае і вызнае каталіцкую і апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Тваіх. І пра ўсіх тут прысутных веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць. За сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень, калі Пан наш, Твой Сын адзінародны ўзнёс да хвалы па Тваёй правіцы з'яднаную з сабою кволую чалавечую натуру, найперш з пашанай успамінаем благаслаўленую заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Хрыста, а таксама святога Юзафа, абранніка найсвяцейшай Панны, святых апосталаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Паўла, Андрэя і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы няхай ва ўсім ахоўвае нас Твая апека. Пане, ласкава прымі, просім гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Захавай дні нашыя ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння і далучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалаю і мілаю Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына,
Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі ён узяў хлеб у свае святыя і дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, свайго Айца Всемагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего призывания. Пане, мы слуги Твои и Твой люд святы, успоминаючи благословленную муку и воскресенье, а таксама хвалебное в небаўшэсце Езуса Христа, Сына Твоего, Пана нашага, складаем найсвятейшай величи Твоей с Твоих даров и шчадротаў ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага и келих вечнага збаўлення. Узглянь на яе милостиво и спагадна, и ласкава прыми яе, як прыняў дары праведнага слуги Твайго Абеля, ахвяру патрыярха нашага Абрагама і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Покорно просім Цябе, Всемагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, пред аблічча Тваёй боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апостоламі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню, праз Хрыста нашага Пана. Праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча Всемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое,
Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, смилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грахи світу, одари нас спокоєм. Вось Езус Христос, баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты увайшоў да мяне. Скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Пан кажа: «Вось я з вами ва ўсе дні, ажно да сканчэння веку. Аллилуйя». Ось як ядає тіло, що насичає нас, і кров повною славичі Божой. Хто приймає дарове тих таємницю, навіки буде жить Божий
Хвалите Пана, солнце и месяц, хвалите Пана, ясные зоры, хвалите Пана, вы все небесы, и вы все воды, что под небесами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Каждый хай хвалит Тебя святое, Оба на слово все сотворило, слышано только панское имя, хвала Ягоная будет навеки. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Своему народу Бог дает силы, и послухняный с пылу снимает. Пан есть Бог близкий для Израиля, хвалить Его, выбранцы Ягония. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пусть хвала Богу, Творцу всю свету, и Его Сыну нашему Пану, Духу, который нас освячает, хай будет хвала вечная. Аминь. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты уже на земле даешь нам уделу небесных таямницах. Просим Тебе, наполни наше сердце тугою по небе, где наша человечая сутность, пробывая с Тобою в Иисусе Христе, яки живе и владарить на веки вечные. Шчыры вам дзякуй за прысутнасць на гэтай сённяшняй урачыстасці. Няхай Христос, які узышоў на неба, каб адкрыць нам, дзе ёсць нашае месца, адкрыць нам нашую годнасць, няхай благословляе нам, дапамагае сапраўды яе ўбачыць. Бо калі мы яе ўбачым, кім мы сапраўды ёсць у вачах Божых, от тады мы зможам выканаць гэтае прыгожае заданне, якое Ён нам даў. Ад усяго сэрца таксама віншую Іну, Ганну з першай святой камуніі. Калі хтосьці з дарослых людзей яшчэ ніколі не быў у сакраментах, споведзі, камуніі, не праблема, можна падысці. У нас ёсць невялічкая праграма падрыхтоўкі, і можна прайсці і таксама удзельнічаць у паўнаце сакраментаў. Прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благословенне. Усемагутны Бог няхай благословіць вас, бо сёння Яго адзінародны Сын узышоў на неба, каб і вы маглі прыйсці туды, дзе Ён прабывае ў славе. Христос пасля свайго з мёртвых паўстання з'явіўся сваім вучням. Няхай Ён будзе для вас літасцівым суддзёю, калі прыйдзе судзіць жывых і памерлых.
Христос сядзіць у славе праваручайца. Няхай ён адорыць вас радасцю сваёй прысутнасці, бо абяцаў, што будзе з намі да канца свету. Благословленне всемогутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуєм Богу. Святий Арханьоле Михайле, Ють по світі. Амен. Ти наш цар, Палада, о Пане наш. Ти наш цар, Палада, о Пане наш. Зносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Узносим до Тебе мы сердце, узносим до Тебе мы руки, стоим перед Твоим обличьем, славим Тебе. Ты наш царь, Палада, о Пане наш. Ты наш царь, Палада, о Пане наш. Сносим до Тебе мы сердце,